Чалавек не ўзнікае. Так, ён збываецца, адбываецца, як гратай, як дзівак, як мастак, ад якога свет адбіваецца. Чалавек не знікае. Так. Быў у кішэні вякоў пятак. Ён сціраецца аб дарогі, разбіваецца аб адчаі, пераходзіць ва ўсе трывогі веку, што яго прыручае. Перш чым вочы заслоняць векам, чалавек хоча стаць чалавекам. Хэштег праз карані. Заклікаю вас да ўдзелу.